салют усім! Вы глядзіце «Добры ранак»! Самую лепшую ранішнюю праграму для дзяцей! Праграма вядома для дзяцей, але і дарослыя таксама могуць яе глядзець. А мне здаецца, што дарослыя якраз могуць заняцца сваімі справамі. А мне здаецца, што дарослыя могуць паспрачацца з дзецьмі ў веданні мультфільмаў і казак. Правільна. І паспрабаваць адказаць на пытанні, якія мы задаём у нашай праграме. Вось давайте з пытанняў і пачнём. З пытанняў усе пачынаюць. А давайте сёння мы зробім усё наадварот. Падтрымліваю Лесіка. Давайте зробім што-небудзь наадварот. Цікавая прапанова. Толькі што тады атрымаецца? Мы павінны ўвайсці ў пакой і замест прывітання сказаць да сустрэчы. Атрымліваецца, што так. Давайте і паспрабуем. Разыходзімся і зноў вяртаемся ў пакой. 3-4. Да пабачэння! Добранач! Да хуткай сустрэчы! Ой, хлопчыкі, рабіць усё наадварот, вядома, вельмі весела, але глядачы, якія толькі што ўключылі свае тэлевізары, нічога не зразумеюць. Зараз мы ўсё растлумачым, толькі не хвалюйцеся. Не хвалюйцеся. Сябры, мы дамовіліся ўсё рабіць наадварот. Замест вітання – развітання, замест пытанняў – адказы. А на што адказваць, калі мы яшчэ ні аднаго пытання не задавалі? А я ведаю, якія адказы ў нас будуць. І якія? Тыя, што нам даслалі гледачы. О! І гэта правільна. І нам вельмі прыемна, што вы дасылаеце ў праграму не толькі цікавыя лісты з аповедамі пра сябе і падрабязнымі адказамі на нашы пытанні, але і ствараеце вельмі прыгожыя малюнкі. І калі ў нас усё наадварот, тады мы паглядзім мультфільм «Узнагароду за ўдзел у конкурсе», а пасля паглядзім вашы малюнкі. Элефант, элефант, элефанто. Лесік, ты што там мармычыш такое? Самі адгадайце. Зараз Лесік вымаўляе вельмі знаёмае слова. Лесік, паўтары, калі ласка. Слухайце і адгадвайце. Элефант, элефант, элефанто. Гэта ты слова «слон» на розных мовах гаварыў. Правільна я здагадаўся? Правільней і быць не можа. І на якіх мовах ты зараз гаварыў? На французскай, ангельскай і італьянскай. Ух ты! І словы так падобныя! А слон будзе гучаць і па-руску, і па-польску, і па-беларуску аднолькава. А вось па-мангольску слон будзе заан. Па-мангольску слон больш зайца нагадвае. Заан. А як будзе гучаць гэта слова на якой-небудзь афрыканскай мове? Там жа многа слонаў жыве. Тэмбо. Так называюць слона на мове суахілі, мове многіх афрыканскіх дзяржаў. Мне здаецца, што гэта вельмі падыходзячае імя для якога-небудзь цыркавога сланяняці. А я ведаю, якому слону можна даць такое імя. Я нават магу яго паказаць. Прывядзеш яго да нас? Амаль што. Але оп! Ой, ух ты, які прыгоженькі, сапраўдны артыст. Глядзіце, тут і малюнак, і ліст. Давайте пачытаем. Гэты малюнак і пісьмо даслала нам Александра Рудковская з гарадскога пасёлка Гарадзішча Баранавіцкага района Брэсцкай вобласці. Прывітанне, мае даражэнькія. Кася, ой, дзякуй, Сашачка, вельмі прыемна. Ты далей чытай, калі ласка. Прывітанне яшчэ і Лесік, і вядучыя. Вось так будзе лепш. Александра піша, што вельмі любіць цырк. Ну, як і ўсе мы. Таму дзяўчынка і вырашыла намаляваць цыркавага слона. Ёй падабаецца, як ён выконвае розныя трукі. А вось гэта цудоўная сланяня, якое даслаў нам Лёня Васіленка з аграгарадка Крукавічы Калінкавіцкага района Гомельскай вобласці. Калі бачыш такога цудоўнага сланяня, можна адразу загадваць жаданне. А хіба ёсць такая традыцыя? Калі няма, будзе! Давайте ўсе зараз заплюшчым вочкі, успомнім самае запаветнае жаданне. А што далей рабіць? Цяпер можна расплюшчыць вочкі, яшчэ раз паглядзець на прыгожае сланяня. Глядзім. І я абяцаю вам, што гэта жаданне хутка здзейсніцца. Будзем чакаць.
А я познаёмлю усіх з яшчэдным сланом. Гэты вясёлы хабатун падорыць усім цудоўны настрой. Яго прыдумалі нашы добрыя знаёмыя, браты Кур'яновічы, Кірыл і Міраслаў. Спачатку хлопчыкі намалявалі звычайнага шэрага індыйскага слана, а потым вырашылі ўпрыгожыць яго усмешкамі. І вы, сябры, таксама усміхніцеся. Дзякуй, хлопчыкі, за такі цудоўны малюнак. І самы час зараз паглядзець які-небудзь вясёлы мультфільм. Любіць загадваць загадкі. А я яшчэ больш люблю адгадваць. А давайте ўсе разам будзем адгадваць загадкі. Кася, загадвай. Я таксама хачу адгадваць. А ты сама вырашыла рабіць усё наадварот. Не так, як звычайна. Звычайна ты адгадваеш, а сёння сама загадвай. Ну добра, добра, дамовіліся. Слухайце маю загадку. У белым сарафане, пад хусткаю зялёнай, сумуе на паляне там клявая Алёна. Хто першы здагадаўся, адказвайце, калі ласка. І гэта прыгожае дрэва – сімвал Беларусі. Вядома, бяроза! Добра, наступная загадка! Нішто не ляцела, нішто не спужала, а ўсё затрымцела, а ўсё задрыжала. Гэта таксама дрэва. Яго вельмі многа расце ў Беларусі. Хто з вас ведае адказ? І гэта, вядома, асіна. Ёсць яшчэ такі трапны выраз. Дрыжыць, як асінавы ліст. Сябры, толькі вы, калі ласка, ніколі не хвалюйцеся і не дрыжыце. Нават перад самым адказным іспытам. Трэба абавязкова сказаць сабе. Я нічога не баюся, я ўсё ведаю. І ўсё атрымаецца. Я так заўсёды раблю. Яшчэ адну загадку адолееце? А чаму не? Загадвай, Кася. Заўсёды і зімой, і летам мае іголачкі са мной. Галінак у мяне багата. Я сустракаю з вамі свята. Гэта ўсе ведаюць. Зялёнае дрэўца, якое прыносіць радасць і пад якім дзеці знаходзяць падарункі ў навагоднюю ноч. Гэта елачка. Ой, з загадкамі і вы, і нашы гледачы справіліся цудоўна. Таму для ўсіх узнагарода цікавы мультфільм. Сябры, час дамаўляцца на наступную сустрэчу. Цудоўнага настрою вам на ўвесь дзень. І да хуткай сустрэчы заўтра зранку у нашым дабраранку. А яшчэ загадку адолейце, не?